Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Хотя не, лепей по-іншому. Ой, йо-хо-хо! Свистайте их наверх! С вами покаральник моров и океанов, бесстрашный пират Топа! У мяне вось нават свае пиратские скарбы ёсць. Сёння якраз і здабыў. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привитание, Топа. Топочка, а ты не ведаешь, где мои присмаки? Ой, дык гэта ты их узял? А я шукаю. Топа, калі бярэш чужое, дазвалення трэба пытаць. Пираты, Янка, дозволения не пытаюць. Пираты? Так! Я сегодня такую цікавую книжку про пиратов прочитал. И она мне так сподобалась, что я вырашил. Все! Так само хочу борознить морские просторы под черным стягом. Гэта ўсё добра. Але мае прысмакі пры чым? А что пираты, по-твоему, робят весь час? Шукают скарбы. Вось я знайшоў свае першыя скарбы сёння. Ну скажешь, скарбы. Хотя для цябе, Топа, прысмакі, можа, і сапраўды скарбы. А чего ты смеешься? Присмаки круглые, якраз як золотые монеты. А цукерки у рознокольоровых обгортках нібы каштоўныя камяні. Ой, ну добра, пагулялі і хопіць. А зараз вярні мне, калі ласка, мае ласункі. А як же я верну? Ці ти бачила, каб пірати свае скарбы назад вярталі? Пачакай, атрымліваецца, ты мае ласункі назад не аддасі? Дык гэта ж мае скарбы, Яночка. Я іх сумленна здабыў. Сумленна? Падысці і без дазволу забраць? Гэта, по-твойму, сумленна? А что такого? Пираты ж так рабілі. Мне няма ніякай справы да твоих піратаў. Топа, вярні прысмакі. Нічога не ведаю. Здабытыя скарбы належаць пиратам. Топа, гэта ўжо не смешна. Ты альбо аддаеш мне ласункі, альбо я сама іх забяру. Полундра! Пиратские скарбы отбираю! Топа, отдай! Не дам! Отдай! Отдай мой! Не Что за шум гам такі? Косачка, не поверишь, что здарылася. Наш Топа у пираты записался. Ласунки мои забрал и не отдае. Не дам! Моё! Топочка, супакойся. Ніхто твои скарбы не адбярэ. Давай просто поговорим. Ну, добра. Але глядите, скарбы нікому не аддам. Ды мы ўжо зразумелі. Ты лепей патлумач, чым цябе так піраты ачаравалі, што ты вырашыў стаць адным з іх. Ну, чым? Пираты ж такие крутые, дерзкие, бесстрашные. А, цяпер я зразумела, чаму ты захапіўся піратамі, Топачка. А што ты збіраешся рабіць далей у якасці пірата? Ну, что? Побудую корабель, сберу пиратскую команду и отправлюся борознить океаны. Якія грандыёзныя планы. Толькі ведаеш, Топачка, што ў некаторых гісторыях вобразы піратаў крыху прыхарошваюцца. Каб было цікавей чытаць? Менавіта. Вось ты, Топачка, адкажы, калі ласка. У кніжцы піраты былі станоўчымі ці адмоўнымі? Ну, хутчэй, адмоўнымі, але яны такія адважныя і крутыя. У кнігах і ў розных гісторыях піраты ці іншыя злодзі могуць быць цікавымі і нават прывабнымі персанажамі. Але яны крыўдзілі, палохалі і адбіралі чужое.
Сапраўды? Шукаючы прыклад для пераймання, перш за ўсё трэба глядзець на ўчынкі, а не на знешняе ўражанне. Згодна. Топа, ты ж не захочаш есці нясмачную цукерку, нават калі яна будзе ў самай яркай і прыгожай абгортцы. Ну, хутчэй за ўсё не захочу. А на што мне тая абгортка, калі цукерка неядомая? Дарэчы, наконт прысмакаў. Ведаеш, Яначка, я лічу, што ўсе цукеркі і пячэнне трэба пакінуць топ. Што? Як гэта? Чаму? Баюся, яны нашаму мішку спатрэбяцца як ніколі раней. Чаму гэта? Ну, ты ж хочаш стаць сапраўдным піратам, як раней у далёкія часы? Так? Дык вось, тады піраты адпраўляліся ў вельмі доўгія экспедыцыі на некалькі месяцаў. Я гэта ведаю. Я гатовы. На жаль, піраты ды ўвогуле мараплаўцы падчас вандровак вельмі дрэнна харчаваліся. Яны маглі месяцамі не бачыць садавіны і гародніны, не тое, што прысмакаў. Ой, бедненькія. Значыць, Топа, калі хочаш стаць сапраўдным піратам, на цукеркі і пячэнне прыйдзецца забыцца на доўгі час. О, як гэта? Забыцца? Некалькі месяцаў без прысмакаў? Ха-ха-ха! Штосьці мне перахацелася быць піратам. Праўда? Няўжо? Праўда. Я сабе піратаў не так уяўляў. Нічога, Топачка, бывае. Кніжныя вобразы могуць адрознівацца ад таго, што ёсць у жыцці. Ой. Ведаеш што, Яночка? Выбачай мне. Вось, можаш забраць свае прысмакі. Добра, Топа. І ў наступны раз пытайся дазвалення, калі хочаш штосьці ўзяць. І знаходзь сабе лепшыя прыклады для пераймання. Пастараюся. Не хвалюйся. Піратам я дакладна больш не буду. А калі ты ўжо не пірат, а наш звычайны вясёлы Топа, то я лічу, што гэта можна ўжо зняць. Ой, аж бачыць лепей стало. Ты без гэтай павязкі значна сімпатычней. Ды адным вокам не вельмі зручна глядзець мультфільм. Давайте глядзець хутчэй. А зараз усім дзеткам час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжам у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Цікавых усім сноў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясе, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі закрывай.
засинай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай.